Падчас суботніка Беларускі Республіканскі Союз Моладзі даў старт дабрачыннаму праекту «Беларусь памятае. Ніхто не забыты, нішто не забыта». Актывісты будуць добраўпарадкаваць месцы, гісторыя якіх звязана 75-годзем перамогі. Па ўсёй вобласці моладзь будзе наводзіць парадак каля помнікаў і абеліскаў. Так, напрыклад, у Жыткавіцкім раёне такім месцам стане мемарыял спаленай вёсцы Надубава. У Ельскім – брацкая магіла 48 савецкім воінам. У Гомелі калектыў абласнога камітэта БРСМ працаваў на тэрыторыі парка «Фестывальны» каля мемарыяльнага комплексу «Курган славы». Именно с сегодняшнего дня все наши территориальные комитеты, актив Союза молодежи, выходят на благоустройство памятников, обелисков, мест памяти и славы, мест, посвященных 75-летию Победы. Только сегодня более 25 объектов будут удостоены молодежного внимания, и более 400 активистов Союза молодежи примут участие в республиканском субботнике. Галоўная мэта патрыятычнага проекта – прыцягненне увагі моладзі да захавання гістарычнай памяці. Акцыя «Беларусь памятае. Ніхто не забыты, нішто не забыта» працягнецца да 4 мая.